велікодным світанкам да магілы Хрыста ішлі жанчыны, каб намасціць яго духмянасцямі. Там яны сустрэлі анёла, які абвясціў ім небывалую радасць. Не бойцеся, шукаеце Езуса Назараніна, укрыжаванага, ён уваскрос. Дарагія браты і сёстры і ўсе людзі добрай волі. Сёння, калі каталіцкі касцёл святкуе адно з самых важных святаў, свята Пасхі, і я жадаю дзяліцца з вамі гэтай радаснай навіной. Хрыстус уваскрос! Жадаю, каб вера ва ўваскрослага жыла ў сэрцах і розумах кожнага з нас. Няхай жа кожны ў гэтыя святы адчуе асаблівае шчасце, адчуе любоў Бога і апеку анёлаў, зразумее сэнс жыцця і моц еднасці, адкрые сэрца і ўпусціць вясну надзеі. Няхай гэтыя святы напоўняць вас радасцю і супакоем. Няхай вера ва ўваскрослага дае сілы перамагаць усялякія цяжкасці. Хрыстус уваскрос! Сапраўды уваскрос! Аллилуйя!